Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Запрашаем разам прыглядзецца да кніжнай навінкі пад назвай «Пра сказку пра мастацтва». У студыі радыё Марыя аўтарка кнігі, магістр педагагічных навук Віталія Глас. Хвала Христу! Хвала навекі! Дзень добры ўсім! Спадарня Віталія, радыя бачыць вас у нашай студыі з новай кнігай. Віншуем вас. Дзякую, шчыры дзякую. Так, я рада гэтаму выхаду. Калі я прачытала гэтую кнігу, то адразу у мяне былі такія асацыяцыі, што кнігу абавязкова напісаў чалавек, які вельмі добра ведае мастацтва, гэта значыць мастацтвазнаўца, і таксама чалавек, які мае добры дар пісаць, пісьменнік. А пасля даведалася, што аўтарка кнігі па адукацыі выкладчык музыкі і спеваў. Проста разнабакова творчая асоба. Вось раскажыце, як творчасць стала вашым такім асноўным пакліканнем і што гэтаму спрыяла? Сапраўды, у мяне ёсць такі дыплом вышэйшай адукацыі, дзе напісана, што я выкладчык музыкі і спеваў і мастацкай культуры. СМК, сусветнай мастацкай культуры. І зараз так склалася, што я не выкладаю спевы, а выкладаю менавіта сусветную мастацкую культуру. Гісторыю мастацтваў, гісторыю культуры, трошкі яшчэ гісторыю харэаграфіі. І па гэтаму апошнія 15 год маё жыццё прафесійнае звязанае з мастацтвам. Так. Мне заўсёды было цікава, як распавесці пра мастацтва, не такой афіцыйнай мовай, дзе нарадзіўся, якую адукацыю атрымаў, пералік усіх карцін, альбо твораў мастацтва якіх-небудзь. Мы пра архітэктараў ведзем размовы, пра скульптараў і пра жывапісцаў. А зрабіць нешта такое цікавае, неяк так крануць, каб яно запомнілася. Я выкладаю ў каледжы мастацтваў. Мае навучэнцы, гэта такі ўзрост, прыблізна 10-11 клас, трошкі вышэй, до 20 год, апошняя навучэнка, ёй было 26. То бок, такія людзі, якія звязаны з мастацтвам дадаткова. Яны нечым займаюцца спевамі, жывапісам, танцамі, музыкай і дадаткова вывучаюць гэты курс. Усе адно, нават для дарослага чалавека, трэба неяк зачапіць, неяк так расказаць, каб нейкія моманты назаўсёды засталіся, каб не было такой патрэбы перачытваць і вывучаць гэта. Па гэтаму я вырашыла расказваць так, як казку, як нейкі такі аповед, які б зачапіў маіх студэнтаў. А калі мы паглядзім глыбей у дзяцінства, то чаму вы не сталі матэматыкам, фізікам? Дарэчы, матэматыка быў маім любімым прадметам у школе. Так. А ўжо на другім месцы літаратура. Бацькі мае расказваюць, што я вельмі любіла сачыняць, і я не памятаю гэтага, але да школы я часта прыходзіла да бацькоў на іх працу. Яны настаўнікі ў сярэдняй школе працавалі там. І яны расказваюць, што ты яшчэ не хадзіла ў школу, але вакол цябе нейкія школьнікі, ты заўсёды нешта там расказваеш цікавае і збіраеш такія натоўпы. Не памятаю пра сябе такога, але бацькі кажуць, што сачыняць у мяне такое з дзяцінства. Я абажала літаратуру, пісала сачыненні з вялікім задавальненнем заўсёды. А калі вы зацікавіліся гісторыяй мастацтва, ці хадзілі ў дзяцінстве ў музеі? У мяне такія былі актыўныя бацькі, па гэтаму маё лета — гэта музеі. Калі музеі, гэта значыць у мяне лета. А якія, можа быць, эпохі ў мастацтве вашыя улюбёныя? Я вельмі люблю мяжу стагоддзяў 19-20, стыль мадэрн,
Гэта мой любімы перыяд. На жаль, ён быў вельмі маленькім, гэты перыяд, але як можна так за такі кароткі прамежак часу, адносна кароткі, столькі ўсяго перарабіць, пераасэнсаваць, зрабіць такую прыгажосць. Самы-самы мой любімы накірунак, так. Ну, это бачна і па вашай кнізе. Эклектыка такая, да? А як вы выбіралі мастакоў для вашай кнігі? Гэта яго высокасць рандом. Я адказвала на пытанні сваіх уласных дзяцей. Што яны запытваліся ў мяне. І потым я шукала гэтыя адказы праз мастацтва. Калі мы хадзілі ў які-небудзь музей, чаму снег белы? А чаму ж ён белы? Хадземце, у нас ёсць такая файная там калекцыя у мастацкім нацыянальным мастацкім музеі. Вось мы пабачым, які снег. Ён жа не зусім белы. Паглядзіце, вось тут ружовы. Так, хто налічыць максімум адценняў розных? Ну вось так мы прыйшлі да Станіслава Жукоўскага, да, і лічылі ўжо потым колеры яго. Ці, напрыклад, мама, чаму лісточкі на дрэвах такія розныя? У аднаго там такі адбітак, як бы, да, такая форма, у другога лісточка другая форма. Ой, паглядзіце, у Абрама Маневіча таксама яны розныя, у яго такая цікавая восень, давайце паназіраем, як гэтыя лісточкі. Ну, вось так праз адказы на жыццёвыя нейкія пытанні маіх дзяцей праз творы мастацтва. Вось так яно, такая ідэя ўзнікла, так. Атрымоўваецца, што ў дзяцінстве вы любілі выдумляць гісторыі, пасля бацькі гэтаму спрыялі і вадзілі вас у музеі, пасля з'явіліся свае дзеткі, якія таксама задавалі шмат пытанняў мастацкіх мамуле. А калі вось ужо гэты ваш талент вы праяўлялі як пісьменнік і выкладвалі тэкст на паперу? Так, моя самая першая казка на паперы, у друку з'явілася трошкі раней за нараджэннем першай маёй дачкі. Гэта было ў 2012 годзе, і моя знаёмая папрасіла мяне што-небудзь расказаць пра мастака, звязаць гэта з Новым годам. І вось самая першая казка з'явілася ў 12 годзе ў часопісе «Гарбузік», так. І потым ужо, ну, а потым гэта форма неяк так яна стала на паузу, а потым я ўспомніла, што вельмі класна праз казку і праз мастацтва адказваць ужо на пытанні сваім дзецям, так. А вось гэта форма казка, ці яна вам у дзяцінстве была блізкая? Я вельмі любіла казкі чытаць. Мой тата да сих пор любіць чытаць казкі. Яна такая, яна заўсёды са мной. Я любіла разважаць, якая я прынцэса, а што будзе далей, а от, ну, як бы праз прызму, праз акуляры такія казачныя я гляджу на свет. Мне так лягчэй адказваць на пытанні свае. Вы пераважна працуеце з людзьмі мастацтва альбо з тымі, хто блізкі да творчасці, да мастацтва. А вось калі б у вас запыталі, навошта хадзіць у музеі, глядзець карціны не толькі творчым асобам, але гэта кожнаму можа быць цікава і, галоўнае, карысна. Чым гэта карысна для людзей розных прафесій, розных узростаў? Можа, я трошкі паўтаруся, але людзі усе, любых прафесій, любых узростаў, заўсёды задаюць сабе такія пытанні: хто я? Адкуль я, які я, што маё, што не маё, што мне падабаецца. І чалавек такая сацыяльная істота, яму цяжка адказваць на гэтыя пытанні, калі ён сам насам. Заўсёды здараюцца такія сітуацыі, калі чалавек аглядаецца і думае, а што ж на гэтае такое ж самае пытанне адказаў там іншы, там мой сусед, напрыклад, да, там, ці мой папярэднік, які жыў там на некалькі стагоддзяў раней, там, ці ну, не ведаю, маленькі хлопчык, ці сталы ўжо спадар. І як мы можам параўнаць свае адказы ці свае пытанні з пытаннямі, адказамі іншых? І мастацтва — гэта такая форма, унікальная форма, там, дзе вось гэтыя адказы, вось гэтыя разважанні іншых людзей ёсць. Часам здаецца, што ты глядзіш проста на
пейзаж, але ў гэтым пейзажы лёс чалавека цэлы складваецца, як ён ставіцца да свайго жыцця, да сваіх сяброў і гэтак далей. І вось гэта ніводны твор мастацтва, ён просто так вот, гэта не бурбалка такая мыльная. Ён утрымлівае мільён пытанняў у галаве таго чалавека, які піша гэты твор мастацтва. Калі там няма пытанняў і няма адказаў, гэта можа быць цяжка і назваць будзе творам мастацтва, тады мы гэта не разглядаем, яно не можа выплыць так у сусвет. Пагэтаму ёсць у мяне такое, калі я заходжу некуды ў тупік, мне трэба адказаць на сваё нейкае жыццёвае пытанне. Я просто хожу па музеі, я разглядаю карціны і неяк так натхняе мяне. Я знаходжу там адказ на свае пытанні. Я так думаю, што і іншыя людзі іншых прафесій таксама ходзяць у музей, таксама натхняюцца тымі творамі, якія яны там бачаць. А вот і не ўсе ходзяць, і не ўсе ўмеюць натхняцца. Вось вы сказалі, мне здаецца, больш пра людзей, якія ўжо умеюць глядзець на творы мастацтва, якія ўмеюць задаваць пытанні, разважаць. А хтосьці скажа: «Ой, у мяне маленькі дзіцёнак, яму яшчэ рана хадзіць у музей». А хтосьці скажа: «Ой, я хожу па гэтых залах, нічога не разумею. Што там мастак сказаў гэтым творам? Не, гэта не для мяне». Што мы скажам для такіх людзей, якія вось думаюць, што у музей хадзіць гэта траціць час? Такое пытанне. Так, ёсць такое пытанне. Я пагаджуся, хаця мне такая атмасфера вельмі творчая. Мне цяжка ўявіць чалавека, які не ходзіць у музей. Да, ёсць такое, што калі ты жывеш у гэтым, табе здаецца, што ўсе такія, так. Але насамрэч гэта не так. Можа, гэта не зусім тыя музеі, можа, гэта не зусім той узровень. Можа, кагосьці натхніць там нейкая рэпрадукцыя такая простая ў кнізе, але так, я разважаю пра нейкі такі ўжо даволі высокі ўзровень. Але што такое мастацтва? Мы ж чуем і песні, і чуем вершы. Наша школьная праграма пабудавана на творах мастацтва, таксама і літаратура, і мова, і тая ж самая матэматыка. Піфагор жа, ён жа вялікі музыкант адначасова быў, не толькі матэматык. То бок, так ці інакш, чалавек не можа існаваць па-за светам мастацтва, толькі на сваім узроўні. Маленькі дзіцёнак, не, гэта не тое пытанне. І 3 маленькіх дзіцёнка гэта не праблема, каб пайсці ў музей і каб расказваць ім нешта. Тады пытанне паўстае не ў тым, як арганізаваць, не як пайсці, а ў тым, ці хачу я гэтага, ці хачу я гэта глядзець, ці хачу я ўвогуле ў гэты музей. Я прызнаюся, што я таксама не кожны дзень туды хожу, нават не кожны месяц туды хожу. Але вот шукаць дзе? У літаратуры, у музыцы, у кніжцы проста, у кіно. Мы ж усе глядзім кіно, так? І мы таксама шукаем там адказы на свае пытанні. Нейкая рэфлексія адбываецца, хоць там на мінімальным узроўні. Гэта ж можна так сказаць, што мы натхняемся мастацтвам. Так, і ваша кніга таксама вельмі натхняльная. Вам самой падабаецца ваша кніга? Калі вы ўзялі ўпершыню ў рукі, што вы адчувалі? Што я перарабіла. Шмат дзе, якія моманты я перарабіла. Ужо так крытычна. Гэта была першая такая моя рэакцыя. Ой, вось тут можна было б інакш сказаць, і вось тут перарабіць. Але ўжо ўсё, яна ёсць. І добра. Я лічу, гэта выдатна, што яна ёсць. Кніга вельмі прыгожая, пагадзіцеся. Так, мне вельмі падабаецца шрыфт, які абрала мастацкая літаратура, там Майя Пракаповіч, яна складала дызайн гэтай кнігі. Мне вельмі падабаецца шрыфт. Яна пабачыла ў некаторых маіх казках пытанні і прапанавала зрабіць такія пытанні да ўсіх казак. Яе прапанова. Потым гэтыя далонькі, якія там паказваюць, дзе пытанні, звярніце ўвагу, так. То, што пытанні вынесены асобна выдатна, бо яны падштурхоўваюць далей, паразважаць асобна, па-за тэкстам. Так.
Папера вельмі добрая. Такая не бялюткая, а крыху шэрая. Запрашае нас у мінулае, да? Можа быць. Вельмі добра падабраныя ілюстрацыі, і партрэты, і творы мастакоў. Ілюстрацыі падбірала я, бо мне трэба было... Ну, з ілюстрацыі ўсё пачалося. Такі алгарытм дзеянняў, што спачатку была ілюстрацыя, спачатку была нейкая карцінка, на якую я абапіралася, і далей ужо ад гэтай карцінкі ішоў тэкст. Мне трэба было паглядзець на колеры, зачапіцца за нешта, прыдумаць нейкі такі не проста двухбаковыя такія суадносіны аўтар і яго твор, а каб быў аўтар, твор і яшчэ нешта, нейкая фантастычная істота, нейкі прадмет, нейкая такая з'ява. Мне хацелася зрабіць такі трохкутнік, а без ілюстрацыі гэта было немагчыма. А як вы выцягвалі гэты элемент? Як вы яго знаходзілі, той элемент, які характэрны для творчасці гэтага пісьменніка? От гэтага працэсу я не зразумела. Неяк так, чаму б не гэта? Ну добра, давайте возьмем гэта. І яно ўжо не перараблялася ніяк. Быў адзін толькі варыянт заўсёды. Першы, які ў галаву прыйшоў, ён і пачаў там, Ён адразу будаваць сваю раскручваўся, канструкцыю, так. і прыдумвалася казка вакол гэтага. Так. Выдатна, вельмі цікава. Ці ёсць тут улюбёная казка ваша? Не магу сказаць. Гэта 8 асобных жыццяў маіх. Гэта 8 асобных начэй. 8 асобных гісторый такіх раўназначных. Не магу сказаць, што ёсць улюбёная. Яны вымучваліся ці лёгка? Не, вельмі лёгка. Настолькі лёгка, што я нават не заўважыла, як гэта зрабіць. У гэтай кнізе самае лёгкае было гэта гісторыі, а самае складанае гэта прыдумаць назву, прыдумаць пытанні потым да казкі, адрэагаваць, паглядзець, якія там памылкі я зрабіла, там апіскі. Вельмі доўга мы з Аксанай Спрынчын, галоўнай рэдактаркай, вышуквалі і ў словарях, і гэта я доўга, яна та хутка, вышуквалі ў словарях, як правільна пішацца там імя ці прозвішча, як правільна назваць там твор, дзе гэтая назва змяшчаецца, куды націск паставіць. Вось гэта праца вельмі складаная. Яна самая была доўгая, і яна мяне трошкі так вымучыла. А прыдумляць гісторыі гэта лёгка. Так, павінна быць і прыгожая гісторыя, і дакладная. Правда? Таму націскі вельмі важныя. Так. Назва, мне здаецца, крыху складаная для вымаўлення. Праз казку, пра мастацтва. Гэта такі выпрабаванне для дзіцёнка на вымаўленне. Хуткая гаворка. Так, мабыць, так. Пагаджуся з тым, што назва для кнігі складаная. З аднаго боку, гэта назва майго праекта такога тайнага. Я нікому не хацела расказваць гэту назву. Праект праз казку мы пераходзім у чароўны, у вялізны, у цікавы свет мастацтва. Вот так мне гэта бачылася, пагэтаму я так абазвала свой праект. А далей былі розныя назвы. Напрыклад, пра мастакоў я хацела назваць кнігу «Казкі з палітры». Пра музыкаў я хацела назваць кнігу «Казкі старога лірніка». Ён распачынаў свой аповед. Але так сталася, што гэта не проста кніга. Я выйграла ў конкурсе «Літап», і там запісалі назву праекта. Моя віна, я так думаю, што я просто так не абазначыла гэта дакладна. І калі ўжо умовы конкурса былі такія, што кніга будзе надрукаваная, то «Казкі з палітры», вось гэтая назва, яна не прайшла, таму што яе не было ва ўмовах, у маёй заяве.
Ну, такія фармальнасці паўплывалі на з'яўленне Так, гэтай назвы. так, так. Ну, З можа, другога боку, складаная назва. так, Чаму б не адразу, прачытаць яшчэ раз, адразу зацікавіцца, так. згодная, прыцягвае. І тут і казка ўжо адразу закладзена, што гэта казкі ты будзеш чытаць, і пра мастацтва. Усё, такая кароткая анатацыя адразу. Так. Добра. А вось гэтыя ручкі, яны, як мастацкая ідэя? Гэта цалкам мастацкая ідэя Маі Пракаповіч. Я так думаю, што яна спачатку вось хацела абазначыць далонькамі, такімі пальчыкамі напрамак, накірунак, куды глядзець, пра што чытаць, на якія пытанні адказваць, але потым яны вось так і перайшлі ў вокладку. І мне вельмі спадабалася гэта ідэя, таму што гэта як бы так, праз далонькі, праз дотык мы пазнаем розныя гісторыі і пра Сільвановіча, і пра Алену Кіш, і пра Язэпа Драздовіча, ну і так далей. Там у далоньках фрагменты з ілюстрацый твораў гэтых выбітных мастакоў. Вось гэта кніга, як такі праект, калі мы пра сказкі расказваем дзеткам пра мастацтва. Гэта вы ўжо рэалізавалі сваю такую задуму і ўсё, і завершылі на гэтым, задаволены? Ці яно не завершваецца, а далей круціцца наступныя нейкія ідэі ў вашай галаве? Ідэй заўсёды шмат. Я пераключылася зараз на музычныя інструменты. Некалькі абзацаў ўжо ёсць. Ідэй у галаве шмат. Але тут, вось я казала пра складанасці напісання кнігі. Яшчэ адна складанасць — спыніцца і сказаць: ну ўсё, ну, няхай ўжо будзе гэты 8, 9 ўжо я ўжо не пацягну, я ўжо распрацую потым далей. Таму што першапачатковых было 5. Я падавала заяўку на гэты конкурс з 5 мастакамі, а потым прайшоў некаторы час, і я думаю, я памятаю гэтыя ўмовы конкурса, што там мусіць быць не менш 30% тэксту. Значыць, я магу яшчэ. Так, пра каго яшчэ, пра каго? Абрам Маневіч, ну як жа без яго? Гэта ж далонькі, як лісточкі. Так, гэта ж таксама пытанне. І у апошнім вагоне у нас быў Язэп Драздовіч. Я вельмі часта хадзіла па Немізе, глядзела на скульптуру гэтую знакамітую, і вось ён як бы мне казаў: ну як ты вось без мяне? Без мяне не пойдзе гэтая твая тэма, вазьмі мяне з сабой, ты не пашкадуеш. І мы так... Нічога сабе размовы на Немізе. Так, і мы там трошкі так... вялі размовы такія. Я кажу: ты складаны, ты для мяне складаны, я цябе не зразумею до конца, весь твой космас. Я баюся, што ён раздушыць проста мяне не хопіць на тваю велічыню. Я цябе не зразумею. Ну так вот. Але я вырашыла, што так, ну калі ўжо мастак мяне папрасіў, як я магу адмовіць. Ён вас даціснуў. Так. Для каго гэта кніга? Які ўзрост? Якая прафесія? Каму спадабаецца гэта кніга? 13 год таму я думала, што гэта кніга для маіх навучэнцаў. 7 год таму я думала, што гэта кніга для маіх дзяцей. Але ў мяне ёсць галоўны рэдактар і крытык, гэта моя мама. І яна першая чытала гэтыя казкі, ну вот як варты яны чаго-небудзь, не такога з дарослага пункту гледжання. І цяпер я думаю, што можа гэта кніга для маёй мамы. Я цалкам пагаджуся, я кажу, што гэта кніга для мяне, бо яна мне вельмі спадабалася, я яе проста праглынула, атрымала вялікую асалоду ад працэсу чытання і буду вяртацца яшчэ да кожнай казкі, каб перажыць. Таму гэта і для мяне кніга. Дзякую, Алізна, гэта вельмі каштоўная ацэнка мае творчасці. Дзякую, Алізна. Я думаю, гэтая кніга спадабаецца і дзеткам, і дарослым. І яшчэ я падумала таксама, што гэтыя кнігі будуць вельмі карысным выкладчыкам, настаўнікам у школах, каб
знаёміць дзетак з асобамі Беларусі на нейкім пазакласным чытанні, на нейкіх дадатковых занятках. І таксама для музейнай педагогікі у музеях, дзе знаёмяць з беларускімі мастакамі, таксама можна наладзіць цікавыя чытанні проста вось сярод твораў. Пагажуся. Атрымалася так, што яна раскрываецца на розных узроўнях. Дзеці чытаюць, яны бачаць сваё, яны фантазіруюць пра сваё. Дарослыя чытаюць, як моя мама казала, там такія філасофскія пытанні уздымаюцца. Я вось думаю там пра на другім узроўні ўжо там гэтыя казкі для мяне ўспрымаюцца так. Была выстава кніжная зараз у 2005 годзе і Белэкспа, і была прэзентацыя гэтай кнігі на выставе, і так падыходзілі выкладчыкі менавіта гісторыі мастацтваў, сусветнай мастацкай культуры, і набывалі кнігі так для сваіх заняткаў, што быў гонар для мяне, канешне. Таму аўдыторыя для чытання кнігі шырокая. Так, даволі шырокая. Можа, вы для нас, для нашых слухачоў прачытаеце адну казку, это будзе такое аўтарскае прачытанне. Назовіце нумар ад 1 до 8. 5. Аднойчы у майстэрні мастака. Юдаль Пен. Дзверы былі прыадчыненыя, і можна было разглядзець кут пакоя. Дакладней, гэта быў не пакой, а цэлая галерэя. Нават праз гэтую шчыліну відаць было, што карціны віселі ад падлогі да самай столі. Во, як цікава! Я буду, калі не зазірну ў гэты чароўны мастацкі сусвет. І малец гадоў 7-8, пастаяўшы колькі секунд ля парога невялікага дома, завітаў унутр. Дзверы зарыпелі, і хлопчыку падалося, што ўсе героі карцін уважліва паглядзелі на яго. Ого! Выгнуў хлопчык. Ага, раздалось над вухам. Што прывяло вас сюды, малады чалавек? На хлопчыка глядзеў статны мужчына ў капелюшы, у акулярах, зусім не строгі, а наадварот, з прыемнай, добразычлівай усмешкай. Мне стало так цікава, я пабачыў карціны. Я Маісей, а я Юдаль Моўшавіч. Гэта ўсё вы намалявалі? Так, гэта мае карціны. Я напісаў іх. Мастак і хлопчык размаўлялі ледзь не 2 гадзіны. Пра людзей, вочы, творчасць, пэнзлі, партрэтны жанр. Юдаль Моўшавіч тлумачыў сваю творчасць так. Разумееце, малады чалавек, гэта ж не зусім партрэты. Ну і прызнаюся вам, я не зусім мастак. Я толькі нікому. Дамовіліся? Я шукальнік скарбаў. Я шукаю агеньчыкі, а калі знаходжу, я іх малюю. Таму і ўсе партрэты, якія вы бачыце, гэта малюнкі маіх агеньчыкаў. Я ж не вінаваты, што гэтыя агеньчыкі знаходзяцца ў чалавечых вачах. Так, яны скачуць па вейках, мільгацяць праз зрэнкі, скачуць прагавіцы. Такія вясёлыя, светлыя, цёплыя і дужа зіходкія гэтыя агеньчыкі. Я ж не вінават, што агеньчыкі ў вачах, вочы на галаве, галава на тулаве. І такім чынам я мушу маляваць усяго чалавека. Майстар засмяяўся. І што, вы знайшлі так шмат агеньчыкаў? Няўжо ўсе гэтыя людзі нейкія асаблівыя? А вось вы самі і адкажыце на сваё пытанне. А я пакуль пайду гарбату запару. Толькі, прабачце, апрача гарбаты у мяне і няма нічога. У вас цяжка з грашыма? Чаму не прадасцё хоць бы адзін з партрэтаў? Я пэўна, за гэта дадуць шмат грошай. Што вы, шаноўны? Сяброў не прадаюць. Мастак замахаў рукамі і пайшоў на кухню, нешта прамаўляючы сабе ў вусы і хітаючы галавой. Сяброў не прадаюць. Гэта ж усяго толькі партрэты. Няхай сабе і майстарскія, разважаў хлопчык. Мойша пачаў разглядаць уважліва кожны партрэт. Дакладней, не ўсё на партрэце, а вочы персанажаў. І падыходзіў бліжэй, і аддаляўся, і спрабаваў глядзець трошкі збоку. Ніякага бляску не было. Агеньчыкі ніяк не хацелі свяціцца. Калі ўжо зусім замілгацела ўваччу, хлопчык звярнуў увагу на рукі. Яны былі захапляльна розныя, але адначасова падобныя.
Гэтыя рукі трымалі капелюшы, пэндзлі, нажы, відэльцы, філіжанкі, газеты, лісты. Проста ляжалі на стале, на каленях, падпіралі галаву, чухалі вуха. Рукі расказвалі болей за вочы. Хто ўсе гэтыя людзі? Ага, тут жа няма ніякай загадкі. Гэта, напрыклад, гадзіннікавы майстар, вон колькі гадзіннікаў вісіць на сцяне. А гэта шавец, смешны дзядуля п'е гарбату, і яго ведае увесь Віцебск. Я ведаю, трымае лавачку ля знакамітай любавіцкай сінагогі. У Давіда Саламоновича можна было знайсці ўсё, ад коўдры да іголкі. І цяпер гэты няспешны, негуаркі спадар п'е гарбату. Але агеньчыкаў па-ранейшаму не відаць. Майсей разгледзеў усе карціны, якія былі яму дасяжныя. Стаміўся і сеў у куце на зэдлік. Сеў і замёр. Проста на яго глядзелі вочы з агеньчыкамі. Так, нічога не падалося. Сапраўды мільганула. Мільганула і адскочыла на пэндзаль. Так, чалавек з партрэта глядзеў на Майсея і маляваў яго. Як такое магчыма? Гэта ж не Майсей на малюнку. Гэта чалавек на партрэце намаляваны. Чаму тады ён адчувае сябе малюнкам? А чалавек нібыта жывы. Рэальна яго малюе? Заўважыў, пачуўшы паценне хлопчыка. Ага, я ж табе казаў, ён таксама наш. Падалося ўжо з іншага кута. Хто тут шэпчам? Павольна вымаўляючы, быццам друкуючы словы, запытаўся Майсей. Гэта я, і я. Я не шаптаў, але карцела таксама, таму адгукаюся цяпер. Гэта мы. Хто? Вы? Зашаптаў жа сам хлопчык, уціснуўшыся ў зэдлік сцяну. Мы, герой карцін шаноўнага Юдаля Моўшавіча. Леў, Саламон, Лазар, Якаў, Давід, Ілля, Рэйманд, Пятро, Яўхім, Яўген. Імёны гучалі гучна, але не так, як у школе. Гэта было падобна не на пераклічку ў класе, а на нейкі дарослы, сур'ёзны прыём недзе ў палацы. Нават было адчуванне, што герой з карцін падыходзіць да хлопчыка і, вымаўляючы сваё імя, паціскаюць яму руку. Па-сапраўднаму, па-даросламу. Вы намаляваныя, вы не можаце гаварыць. Ледзьве вымавіў госць. Можам, адказаў самы горкі голас. Можам. Агеньчыкі робяць нас несмяротнымі, жывымі, чароўнымі. Гэта ўсе ён, спадар Юдаль. Ён заўважыў нас, агеньчыкі, і намаляваў з намі. О, цудоўна, вы ўжо пазнаёміліся. У пакой зайшоў сам мастак. Так, твае новыя знаёмцы, мае сябры. Як вы бачыце, шаноўны, яны не зусім людзі, партрэты, але ўсе яны цудоўныя асобы. Людзі, якія любілі сваю справу. Людзі, якія любілі людзей, жывёл, гарады, вёскі, увесь сусвет і ўсё прыгожае вакол. І ад гэтага мелі вялікую сілу. І сіла гэтая умее быць бачнай, падміргвае нам гэтымі самымі агеньчыкамі. Гэта вы? Гэта вы! Вось жа, гэта вы на гэтым партрэце, што вісіць пасярэдзіне? Здагадаўся хлопчык. І ў вас таксама ёсць гэтыя чароўныя агеньчыкі? Так, і ў мяне ёсць талент. Талент заўважаць таленты ў іншых. Намаляваць вас, шаноўны? Я хацеў бы напісаць і ваш партрэт. Вы вартыя гэтага. Вы вельмі таленавіты. І агеньчыкі вашыя так і скачуць і па вейках, па вушах, і па шчацэ нават. Майстар усміхнуўся. Юдаль Моўшавіч, сапраўды? Ох, як гэта было! Чароўна! Так, але я не адчуваю гэтых агеньчыкаў. Я баюся вас падвесці. А раптам так атрымаецца, што мой партрэт будзе адзін з самых звычайных сярод гэтых усіх чароўных. Годны адказ, шаноўны. Годны, дарослы адказ. Падумайце, пашукайце сябе. І малец пайшоў. Узяў падарунак спадара Юдаля, пэндзлі і фарбы. І пайшоў. І пакуль ішоў, углядаўся вакол. Бачыў шмат розных людзей. І добрых, і не вельмі каб,
і маладых, і сталых, бачыў тых, хто любіў, і тых, хто ненавідзеў. І аднойчы вярнуўся. Вось ён, чароўны дом. А вось і дзверы, якія амаль ніколі не зачыняліся. Наадварот, як хто падымаўся прыступкамі ганка, дык яны самі чароўна прыадчыняліся, запрашаючы госця. Марк, Масей на той час змяніў ужо імя, зайшоў, паправіў капялюш, падцягнуў пальчаткі, сеў на стары знаёмы зэдлік. Намалюеце мяне, майстар? Цяпер я не падвяду. Ёсць і ў мяне гэтыя агеньчыкі. Я адчуў тое, што вы заўважылі ўва мне некалі, хоць для гэтага мне трэба было прайсці шмат гасцінцаў і сцяжынак. І майстар з радаснай усмешкай паставіў мальберт і пачаў маляваць. Ну, вось і ўсё. Ваш партрэт гатовы. Куды пойдзеце далей? Не, майстар, не пайду. Ваш талент раскрываць іншыя таленты падарыў мне яшчэ нешта. Не пайду. Палячу! Палячу насустрач цудоўнаму, яскраваму, казачнаму жыццю. Бывайце, шаноўны Юдаль Мойшавіч. Дзякуй вялікі, шаноўная Віталія, за ваш талент і за ваш агеньчык, які вы цяпер перадалі ўсім нашым слухачам, гледачам Радыё Марыя. Дзякуй шчыра вам, дзякуй за запрашэнне, дзякуй за ўвагу да маёй кнігі. Усяго найлепшага. Чытайце добрыя кнігі. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.